Добрый дзень. Тэма нашай сустрэчы – паняцце пра складаназалежны сказ, класіфікацыя складаназалежных сказаў, сродкі сувязі частак у складаназалежным сказе, правілы пабудовы і знакі прыпынку паміж часткамі ў складаназалежным сказе. Націсніце, калі ласка, на паўзу і паспрабуйце сфармуляваць тыя задачы, якія вы паставіце перад сабой, зыходзячы з агучанай тэмы сустрэчы. Я думаю, што адказы вашы будуць прыкладна такія. Сёння мы высветлім, які сказ называецца складаназалежным, што з'яўляецца сродкамі сувязі паміж часткамі ў складаназалежным сказе, якія сэнсава-граматычныя адносіны ўзнікаюць і ўмовы пастаноўкі знаку прыпынку паміж часткамі ў складаназалежным сказе. Мы навучымся адрозніваць складаназалежныя сказы ад іншых відаў, вызначаць сродак сувязі паміж часткамі ў складаназалежным сказе, аргументаваць пастаноўку знакаў прыпынку, знаходзіць і выпраўляць парушэнні пунктуацыйных норм беларускай літаратурнай мовы. Націсніце, калі ласка, на паўзу і паспрабуйце на аснове ўласнага вопыту сфармуляваць адказ на пытанне, які сказ мы будзем называць складаназалежным. Для гэтага раю вам звярнуцца да семантыкі слова складаназалежны. Упэўнена, што вы дакладна бачыце, што ў самім азначэнні хаваецца адказ на пытанне. Гэта сказ складаны, а значыць, у ім будзе не менш за 2 граматычныя асновы, і часткі будуць залежаць адна ад адной. Такім чынам, сказ, у якім адна з граматычных частак падпарадкоўваецца другой і звязваецца з ёй пры дапамозе падпарадкавальнага злучніка ці злучальнага слова, называецца складаназалежным. У складаназалежным сказе вылучаюць галоўную і даданую часткі. Для прыкладу разгледзім сказы і дакажам, што прапанаваныя сказы з'яўляюцца складаназалежнымі. Работа яму падабалася, бо давала шмат вольнага часу. Галоўная частка работа яму падабалася, чаму, па якой прычыне, бо давала шмат вольнага часу. Калі алешнік расступіўся, вачам адкрылася шырокая іграская ўпадзіна. Галоўная частка вачам адкрылася шырокая іграская ўпадзіна, адкрылася калі алешнік расступіўся. Хатка, дзе я адпачываю летам, самая крайняя ў вёсцы. Галоўная частка хатка самая крайняя ў вёсцы, хатка якая, дзе я адпачываю летам. А цяпер звярніце ўвагу на месца даданых частак у складаназалежным сказе. Даданая частка можа знаходзіцца пасля галоўнай, перад галоўнай і ўнутры галоўнай часткі. Цяпер давайце высветлім, што з'яўляецца сродкам сувязі паміж часткамі складаназалежнага сказа. У азначэнні мы сказалі, што гэта падпарадкавальныя злучнікі і злучальныя словы. У чым розніца? Напомню, што тэрмін злучальнае слова ўжываецца ў сінтаксісе. У марфалогіі злучальнае слова – гэта самастойныя часціны мовы, а канкрэтна займеннікі і прыслоўі. Такім чынам, падпарадкавальнымі злучнікамі будуць з'яўляцца словы каб, бо, быццам, нібы, хоць, таму што, як толькі, раз, абы. А злучальныя словы – хто, які, чый, каторы, наколькі, дзе, куды, адкуль, чаму, чаго, колькі, навошта. І ёсць 5 слоў – што, як, калі, чым, пакуль – могуць выконваць як ролю падпарадкавальнага злучніка, так і з'яўляцца злучальным словам. Каб адрозніць падпарадкавальны злучнік ад злучальнага слова, трэба помніць наступнае. Злучальнае слова з'яўляецца членам сказа. Яго можна замяніць паўназначным словам. Да злучальнага слова можна паставіць пытанне. Часцей за ўсё злучальнае слова мае лагічны націск. Што тычыцца злучніка падпарадкавальнага, то ён не можа выконваць сінтаксічную ролю. Яго нельга замяніць, яго наогул можна выкінуць са сказа. Да падпарадкавальнага злучніка нельга паставіць пытанне, злучнік не выдзяляецца інтанацыйна. Паспрабуем на практыцы адрозніць сродак сувязі. Тым больш, што гэта важна яшчэ і па той прычыне, што дастаткова часта пры падрыхтоўцы да ЦЭ вы сустракаецеся з заданнем, дзе вам неабходна вызначыць сінтаксічную ролю слоў што, які, як. Перад вамі 2 сказы. Вызначце, чым з'яўляецца слова што у кожным з прапанаваных сказаў. Націсніце, калі ласка, на паўзу і хвіліначку падумайце.
Праверым. У першым сказе зямля глядзіць азёрамі вачыма на ясны свет, што стыне ў красе. Слова «што» з'яўляецца злучальным, таму што яно замяняе слова «свет». Свет стыне ў красе. На яго падае лагічны націск і ў сказе выконвае функцыю дзейніка. Град быў такі моцны, што цэлыя кавалкі лёду падалі на бедныя палеткі. У дадзеным сказе слова «што» з'яўляецца злучнікам, таму што яго лёгка можна выкінуць са сказа. Град быў такі моцны, цэлыя кавалкі лёду падалі на бедныя палеткі. Прапаную яшчэ адну падказку. Слова «што», «як», «калі» і «пакуль». Слова «што» з'яўляецца злучальным, калі замяняецца словам «які» альбо замяняецца словам з папярэдняй часткі, а калі гэта падпарадкавальны злучнік, то яго можна выкінуць са сказа. Калі вядзём гутарку пра слова «як», то калі яно замяняецца словам «якім чынам», гэта злучальнае слова, а значыць акалічнасць. А калі можна выкінуць са сказа, то гэта падпарадкавальны злучнік. Калі слова «калі» звязвае даданую азначальную або дапаўняльную частку, значыць гэта злучальнае слово, то есть прыслоўе. А даданую акалічнасную частку, значыць гэта падпарадкавальны злучнік. Калі слова «пакуль» можна замяніць да таго часу «як», то гэта злучальнае слово. Калі можна выкінуць са сказа, то гэта падпарадкавальны злучнік. Націсніце на знак паўзы і выканайце наступнае заданне. Вызначце, злучальнае слово ці падпарадкавальны злучнік з'яўляецца сродкам сувязі наступных складаназалежных сказаў. Праверце, ці так у вас атрымалася. Андрэй расказаў, што скончыў музычнае вучылішча і працуе выкладчыкам у каледжы. Слова «што» з'яўляецца злучнікам, таму што яно выкідваецца са сказа. У лістах вербаў, што тужліва выцягнуліся ўздоўж вясковай вуліцы, праглядвала жаўцізна. Слова «што» з'яўляецца злучальным словам, таму што замяняе слова вербаў, альбо можна замяніць словам «якія». Вербаў, якія тужліва выцягнуліся. У трэцім сказе слова «што» з'яўляецца злучальным, таму што замяняе слова «ліст». Серж бачыў, што Насця на вялікім перапынку нешта паклала ў парту. Слова «што» злучнік, таму што лёгка можна выкінуць са сказа. Серж бачыў, Насця на вялікім перапынку нешта паклала ў парту. У пятым сказе быў якраз той час які, калі жанчыны могуць пастаяць ля студні, пагаварыць. Даданая азначальная частка, таму слова «калі» злучальнае слова. Здарылася гэта неспадзявана. Калі з памяці пачалі ўжо сплываць паціху малюнкі дзяцінства. Даданая акалічнасная частка, таму слова «калі» гэта злучнік. І раней бывалі выпадкі якія, калі тут хаваліся незнаёмыя людзі. Даданая азначальная частка, таму слова «калі» з'яўляецца злучальным словам. Святам быў дзень, калі бацька ці дзядзька Антось прывозілі ў нясвіж торбу з сялянскім падмацункам. Даданая азначальная частка, таму слова «калі» злучальнае слова. Гэта здарылася ў той час, які, калі людзі ваявалі з лукамі і стрэламі, даданае азначальнае слова «калі» злучальнае слова. Стома і сон агортваюць мяне адразу, калі я толькі дакранаюся галавою да падушкі. Даданая акалічнасная частка, таму слова «калі» гэта ёсць злучнік. Мы навучыліся вызначаць сродак сувязі ў складаназалежным сказе, а ён дапаможа нам расстаўляць знакі прыпынку. Складаназалежны сказ можа мець адну даданую частку або некалькі даданых частак. Калі даданая частка адна, то помнім. Даданая ад галоўнай заўсёды аддзяляецца пры дапамозе коскі. Калі ж даданая стаіць унутры галоўнай часткі, то коскамі выдзяляюцца абедзве часткі. Калі ж у сказе некалькі даданых частак, то памятаем, што дзве даданыя часткі, якія звязаны адзіночным злучнікам «і», коскамі не раздзяляюцца. І можа быць у нас такі выпадак, калі у нас адбываецца збег злучнікаў, то есть у нас даданая унутры даданай. Напрыклад, ён адчуваў, што калі не стрымае плеч, слёзы выпаўзуць з-пад век. Калі будзем разбіраць сказ, будзем задаваць пытанне наступным чынам. Ён адчуваў што слёзы выпаўзуць з-пад век, а выпаўзуць калі, па якой прычыне, калі не стрымае плеч. І памятаем, што калі у нас збег злучнікаў, то мы звяртаем увагу на тое, ці ёсць трэцяя частка. Калі ёсць трэцяя частка то альбо дык, то паміж што і калі, то есть паміж збегам злучнікаў, у нас коска не ставіцца. Калі ж трэцяй часткі няма,
што збег злучнікаў раздзяляецца пры дапамозе знака прыпынку. Як бачым, часцей за ўсё ў складаназалежных сказах паміж часткамі ставіцца коска, але ёсць выпадкі, калі знак прыпынку наогул не ставіцца. Разгледзім іх. Коска не ставіцца ў тым выпадку, калі даданая частка складаецца толькі са злучальнага слова. Дзеці пыталіся, адкуль прыехалі гэтыя артысты. Я адказаў, адкуль. Даданая частка адкуль уяўляе сабой злучальнае слова. Коска перад ёй не ставіцца. І ніколі коска не будзе ставіцца ў складаназалежным сказе, калі даданая частка уяўляе сабой фразеалагізм. Такім чынам нас выпусцілі ў людзі, і мы пайшлі, куды вочы глядзяць. Куды вочы глядзяць – гэта фразеалагізм, таму коска не ставіцца. З тэарэтычнага боку мы разгледзелі складаназалежны сказ. А цяпер наша задача – выпрацаваць план-алгарытм прымянення тэорыі на практыцы. Націсніце, калі ласка, на знак паўзы і паспрабуйце скласці алгарытм, якім вы будзеце карыстацца, калі будзе стаяць задача расставіць знакі прыпынку ў складаназалежным сказе. Давайте разам прагаворым ход нашага разважання. Спачатку неабходна падкрэсліць граматычную аснову і вызначыць колькасць даданых частак. Калі ў складаназалежным сказе адна даданая частка, то звяртаем увагу, чым яна выражана. Калі гэта адно слова альбо фразеалагізм, коскі не ставяцца. Калі даданая частка паўнацэнны сказ, то ставім коскі. Калі ў нас некалькі даданых частак, то звяртаем увагу на выпадак, калі дзве даданыя часткі звязаны адзіночным злучнікам і, значыць, перад ім коска не ставіцца. Калі ў нас ёсць збег злучнікаў, напрыклад, што калі, то звяртаем увагу на наяўнасць трэцяй часткі, дык, то. А цяпер націсніце на паўзу і, карыстаючыся алгарытмам, выканайце заданне. Спішыце сказы і расстаўце знакі прыпынку. Праверім, ці так у нас атрымалася. Знакі прыпынку мы расставілі, а цяпер давайце ўспомнім. Злучнік альбо злучальнае слова з'яўляецца сродкам сувязі частак у прапанаваных складаназалежных сказах. Націсніце, калі ласка, на паўзу і вызначце сродак сувязі. Праверце, ці так у вас атрымалася. На пачатку сустрэчы мы акрэслілі адной з задач уменне выпраўляць парушэнне пунктуацыйных нормаў. Давайце паспрабуем сябе ў ролі настаўніка і праверым напісаныя мною сказы. Націсніце на знак паўзы і выпраўце, дзе гэта неабходна, пунктуацыйныя парушэнні. Дайце тлумачэнне. Праверым, ці так у нас атрымалася. Я думаю, мы з вамі папрацавалі плённа. Аб'ектам нашай увагі быў складаназалежны сказ. Мы даведаліся, які сказ называецца складаназалежным, што з'яўляецца сродкам сувязі частак складаназалежнага сказа, якія знакі прыпынку ставяцца ў складаназалежным сказе. Выпрацавалі алгарытм разважання пры працы са складаназалежным сказам, навучыліся бачыць і выпраўляць парушэнне пунктуацыйных норм беларускай літаратурнай мовы. Каб адпрацаваць тэарэтычныя веды на практыцы, прапаную звярнуцца да ўкладкі «Матэрыял для самаправеркі» і выканаць прапанаваныя заданні. Жадаю плённай самастойнай працы.